Света, Светка. Наша баба, нормальная такая. Вот был Сашка, вот зараз Светка. А тое, что этим менским, так сказать, умникам и снобам это не падабаецца, ну то хрен с ними. Вітаю, сябры, мяне завуць Наста Рода, вы на канале Ток. І сёння мы з вами знаходзімся ў Празе, сталіцы Чэхіі. Чэхі, 10-мільённы народ, так шмат у чым падобны да беларусаў. Тут у Празе свае першыя кнігі надрукаваў Францішак Скарына. Тут жыла Ларыса Геніюш. Гэта было наступствам таго, што Чэхія, якая пасля першай сусветнай вайны незалежнасць здабыла, дала магчымасць атрымліваць вышэйшую адукацыю маладым беларусам, якія тады жылі пад Польшчай і Расіяй. Тут у Празе працуе Радыё Свабода, калыска беларускай незалежнай думкі. А мы з вами прыехалі паразмаўляць з вядомым журналістам, аўтарам Радыё Свабода, а таксама палітолагам Юрыем Дракахрустам. Паехалі. У які момант гісторыя Беларусі магла пайсці інакш? Я думаю, што было два моманты. Першы — гэта 96 год, і другі — это 2020 год. А як вы думаеце, за апошнія 30 гадоў які момант быў самы траўматычны для Лукашэнкі? Думаю, что 20 год. Думаю, что 20. Калі он приезжал на МЗКТ, и народ ему раве: «Пайшоў прэч, сыходзь». З яго як бы славалюбствам, самалюбствам, з яго верай, што народ з ім, это вельмі было для него шокам. Тады реально могло быть. Вот ведаеце, это мы зараз заднім лікам разважаем, что не, там все было перад. Не было. Не было. І бывало в гісторыі, что вот так, як в Беларусі, як бы падзеі ішлі, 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 а потым як бы хада была іншай. І в прынцыпе, які быў разлік 20-го году? Ну, это быў разлік в прынцыпе всех аксамітных рэвалюцый, скажем, ва ўсходняй Европе, вот тут, в Чехии, что народ мірным шляхам, как бы псіхалагічным, духоўным, маральным ціскам на уладу дамагаецца того, что она просто рассыпается, просто рассыпается. Мне, дарэчы, вот распавядалі у 89 годзе, калі у Чехії, якія чехі, в прынцыпе, дзейнічалі так, як беларусы ў 20-м годзе: мітынг адзін, мітынг другі, мітынг трэці, і ў штаб, ну, скажем так, рэвалюцыі, у штаб як бы пратэстаў прыйшоў чалавек і кажа: «Я заўгас ЦК Компартии, вот вам ключи, забирайте». Его, это ЦК, никто не штурмовал. Просто как бы такая деморализация под ціскам народа, мирного народа была, что, ну, вот так человек приходит: «Забирайте ключи». Могло так быть в Беларуси? Могло. А як вы думаеце, вось Лукашэнка не раз казаў, што вы мне скажыце сысці, і я сыду. Ну вось МЗКТ быў канкрэтны прыклад, калі рабочы народ, звычайны народ, яго электарат доўгі час кажа яму прямым тэкстам на всю краіну: «Сыходзь». Вось да каго цяпер ён апелюе, хто павінен сказаць «сыходзь», каб ён сышоў? Ну, па-першае, он может хлусіць, што хутчэй за ўсё он не збіраецца сыходзіць ні пры якіх абставінах. Другі момант, ну, калі больш людзей скажуць, калі будуць страйкі, калі былі б страйкі, скажем, рэальныя. Трэці момант, трэці варыянт, это калі яму скажа его эліта. Бо ведаеце, вот в гісторыі рознае было, і мы вывучалі, скажем, в школе, в універсітэце, што лютаўская рэвалюцыя ў Расіі, ну так, яна пачыналась з хлебных бунтоў, але яе важным элементам было тое, што неўзабаве пасля пачатку хлебных бунтоў на стол царю леглі тэлеграмы ад усіх камандуючых франтоў, генералаў царскіх: «Ваша великасць, трэба адрачыся». Калі гаварыць, якога голасу Лукашенко прыслухаецца, вот такога, когда слупы его режиму. Скажуць: «Александр Григорьевич, час прыйшоў». Тут уж можна сказаць, якое шчасце той Расійскай імперыі прынесла это адрачэнне царя. Но царь адрёкся не толькі таму і не столькі таму, што ў Піцеры там была заваруха хлебная. А вот такое. И это вельмі шмат. И этого, в принципе, ведь не хапіла і ў 20-м годзе. І, дарэчы, я памятаю вельмі неглупую выступ Івана Тэртэля, старшыні КДБ, в разгар 20-го году, его выступ на Гродно Азоце. Когда, ну, он там что-то тлумачыў, значит, ситуацию, а потым сказаў падчас этого, кажа: «Ну, а калі казаць пра, так бы мовіць, крупныя асобы, то хто? Только Латушка. І тое былы міністр. А якія яшчэ міністры? А якія яшчэ моцныя людзі рэжыму?» Ну, я не помню, як он казаў, но сутнасць такая, что на той же бок ніхто не перайшоў з нас, вот таких, як я. Вот вынік вам. Ну, не глупая развага, правильная, в принципе, развага с, так сказать, сацыялагічнай, паліталагічнага пункту гледжання, что когда вот элита не разваливается, то это, ведаеце, вы вельмі маладая, а я зноў жа стары чалавек, вучыў в універсітэце марксістска-ленінскую тэорыю і прынамсі формулу Леніна рэвалюцыйнай сітуацыі. Рэвалюцыйная сітуацыя, когда нізы не хочуць жыць по-стараму, а верхі не могуць кіраваць по-стараму. В 20-м годзе в Беларусі верхі маглі кіраваць по-стараму. Они не раскололись, они, то есть не было там генералаў, не было міністраў, нават не было так, як было в 96-м, калі Чыгір кінуў заяву аб сыходзе. А тут сапраўды з буйных фігураў рэжыму, ну, толькі Латушка. Другую палову 10-х гадоў часта называюць макееўскай лібералізацыяй. Наколькі гэта апраўдана? Оправдано, я думаю. Чисто формально, скажем, пасля 15-16 году, ну, сапраўды была нармалізацыя адносінаў з Захадам, было пашырэнне камунікацыі ў Беларусі, і не толькі ўлады, не толькі рэжыма, але і грамадства, і эканомікі. Памятаеце, вот эта формула траціна, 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 як ідэал, што беларускі гандаль на траціну з Расіяй, ну окей, куда дзенешся, траціна з Еўропай і траціна з усім астатнім светом. Так оно не было, на Расею дзесьці каля паловы было, але траціна на Еўропу уже была тада. Уже была, і я яшчэ раз скажу, былі кантакты, ну, калі браць скажем, па колькасці палітвязняў, ну, пасля 15 -го году іх реально, ну, можа, пару чалавек, там спрэчныя былі пытанні, можна было спрачацца, но іх было значна менш, чым было до 15 -го году. Ну, а пра цяперашні час увогуле з чым як бы параўноўваць? Калі браць нейкія, так сказать, там культурныя з'явы, ну, вы памятаеце, БРСМ праводзіла дні вышыванкі. Тыя 1500 НГО, якія ў 21-22 годзе просто знішчылі, но яны легальна дзейнічалі. Палітычныя арганізацыі маглі, скажем, праймерис на пачатку 20-го году праводзіліся, в принципе, легальна. Зразумела, калі як бы за кропку адліку мы возьмем, ну, скажем, заходнія краіны, то зразумела, як бы такой дэмакратыі в Беларусі не было. И как бы структурно это была дыктатура і заставалася дыктатурай. Вот. Але, ну, вот такія прыкметы лібералізацыі, ну, яны былі. Пра што тут гаварыць? Это відавочна, і асабліва параўнанне з цяперашнім часам. А вам не здаецца, што доўгі час вы пераацэньвалі значнасць, сапраўднасць гэтай лібералізацыі? Нет. А у чым? Ну вот я вам пералічыў як бы яе чыннікі. Ну, што яна вось так можа спыніцца? А это іншая справа, а это іншая справа, а это іншая справа. Можа, а я і не казаў, што яна структурнай была. То есть, што яна як бы нязменная, нязломная. А я этого і не казаў ніколі. Я ведаў, што як бы за паваротам. Застаецца аўтарытарны рэжым, які не збіраецца, і это не тычылася ўлады. Это была такая, ведаеце, складаная дылема, і дылема не столькі палітыкаў, колькі грамадства. Варта было яшчэ пачакаць, магчыма, колькі там, магчыма, яшчэ 10 гадоў, спадзяючыся на тое, што под уплывам этой лібералізацыі, так сказать, эта сістэма пачне як бы размягчацца, пачне мяняцца і ў палітычнай сферы, ці як бы паспрабаваць тыя заваёвы лібералізацыі, якія былі, канвертаваць прямо зараз. Вот. І это в 20-м годзе адбылося. Это было рашэнне не Бабарыкі, не Ціхановскай, это было рашэнне грамадства. Оно было таким. Ну, можна спрачацца, хорошым яно было, ці даў бы нейкі іншы плён, іншы сцэнар, калі б мы з вами вот в 24 годзе, так сказать, вот так сядзелі, размаўлялі у Менску, можа, на Зыбіцкай, так бы мовіць, в рэдакцыі «Нашай Нівы» в цэнтры Менску. Может быть, так бы было лепш. Як вы думаеце, а чаму Лукашэнка ў 20-м годзе не абмежаваўся кропкавымі рэпрэсіямі, як у 10-м, так? Бо справа ў тым, што нешта падобнае ж было некалькі разоў. Ну, прынамсі два. Была ж падобная лібералізацыя і нармалізацыя адносінаў з Захадам пасля 2008 году. Он дыстанцыянаваўся ад расійскай агрэсіі супраць Грузіі. Вось пачалася эта вот нармалізацыя адносінаў, она была тада значна больш кароткай. І потым 2010 год. Ён это тады успрымаў як падступны крок з боку Захаду. Я вам пайшоў насустрач, а вы мне арганізавалі вот, значит, мяцеж. Вот. Потым, значит, пасля 15 году таксама нармалізацыя, она была значна больш доўгая. І вот як бы тое, што ёсць. Ён не лічыў ні 10, ні 20 год вынікам нейкіх хай кепскіх, але ўнутраных працэсаў. Ён лічыў і тое, і другое па вялікім рахунку абсалютна знешняй інспірацыі. І мне устроілі падлянку. Вы думаеце, ён дагэтуль у гэта Да, верыць? Он так, он в это верыць. Он в это шчыра верыць. Он в это шчыра верыць. І, дарэчы, для мяне вот тлумачэнне, чаму ён так хваравіта ўспрымае каардынацыйную раду, выбары ў каардынацыйную раду, там всех абвяшчаюць экстрэмісцкімі фармаваннямі, потому что в голове сидит схема. Яны это ўтвараюць, неважно, кто кем. Завтра их прызнаюць там американцы, Захад. Паслязаўтра яны запрашаюць войскі НАТО в Беларусь. И это им сказано в ЦРУ. Эта схема вся для этой рады прописанная там. Он в это шчыра верыць. И это як бы тлумачыць все аспекты его стаўлення. З аднаго боку, вечныя грэбаванні, да они нічога не значаць, да там увогуле, а з другого боку страх, вот страх вот этой схемы. И у него 20-й год вот так же: мне устроили вот такое, меня вырашылі звергнуть. І зараз у него логіка ў 20-м годзе: ну добра, ладно, можна пару человек посадить, десяток посадить, а потым выдохнуть. А что будет далей? Я снова отпущу лейцы, и пройдзе 5 гадоў, 10 гадоў, и они ж снова мне это зладзяць. А я старой буду, я уже с автоматом не могу бегать. І таму трэба все вычистить дашчэнту, чтобы не было, чтобы вот этот такт, либерализация, значит, это самое змягчэнне, памягчэнне, а потым они ж мне снова устроят 20-й год. Ну вот так жизнь збудавана. А вы не думаеце, што гэта магла Масква загадаць яму вычысціць усе антырасійскія сілы ў Беларусі? Не. Па-першае, там не толькі антырасійскія, там чысцілі ўсё. Я не думаю. Я не думаю. Я не думаю. Я думаю, что Москва могла его подштурховывать в эту сторону, в этот бок. Як бы, але наўрад ці она яму загадвала. Вы маеце рацыю, сапраўды бываюць сцэнары іншыя. Вот, напрыклад, калі ізноў браць, скажем, расійскую гісторыю, пасля рэвалюцыі пятага году давілі безлітасна. Загад генерала Трепова патронаў не шкадаваць. Дарэчы, хвастом ты Беларусь же зачапіла, так ужо многія забылі, а я ізноў жа памятаю з таго ж курсу гісторыі. Курлоўскі расстрэл, кастрычнік пятага году, у Менску на чыгуначным вакзале 100 чалавек паклалі буквально за некалькі хвілін. Вот. Так что там тут таксама было, як бы, что называется, не так уж все благостно, але там была іншая мадэль. Там была, да, мы падавілі рэвалюцыю, але мы задаволілі некаторыя патрабаванні рэвалюцыянераў. Там была створана дума, там былі створаны земствы, ну, калі браць всю Расійскую імперыю. То есть там былі саступкі. Вот. А тут была іншая мадэль. Нет, мы будем нішчыць дашчэнту. У беларускай палітычнай дыскусіі часта гучыць аргумент пра ўсюдыісную руку Масквы. Наколькі яна доўгая, гэтая рука? Ведаеце, я не думаю, што яна такая ўжо доўгая. Я думаю, што ў цэлым іх як бы задавальняе развіццё падзеяў у Беларусі пад кіраўніцтвам Лукашэнкі. Яны могуць в нейкі момант як бы вступіць наўпрост, чагосьці патрабаваць, але я не думаю, што яны кантралююць кожны крок. У них, ведаеце, вот наколькі я ну, бачу, я колькі нават крышку ведаю, даводзілася размаўляць з людзьмі, которые мелі дачыненне да прыняцця рашэнняў там. Они вельмі часта працуюць з рознымі палітычнымі там праектамі, як са стартапамі. Вот хтосьці штосьці в нейкай краіне, значит, збіраецца рабіць, напрыклад, Беларусь. Это не абавязкова, што яны адразу это падтрымліваюць, а адразу этому пярэчыць. Яны вырашаюць: ну, хай паспрабуюць. Хай паспрабуюць. Калі это будзе нам добра, мы можем падтрымаць на каком-то этапе. Калі это даст уже нейкі плён, вот, мы можем падтрымаць. Калі это будзе уж вельмі шкодна для нас, мы вмешаемся. Как это было тады, памятаеце, калі Путин сказаў пра стварэнне рэзерву для Беларусі, но он же его не ввел. Калі б падзеі развіваліся як бы больш жорстка, рэзка, можа, і ввёў бы, напэўна, ввёў бы. Але вот просто так в той ситуации не ввёў. Вот. І я думаю, что казаць, што яны кожным крокам як бы кіруюць, не, я думаю, что не. Як вы думаеце, у які момант Лукашэнка можа захацець народнага прымірэння ў Беларусі? Ведаеце, жыццё паказвае, і досвед, дарэчы, апошніх гадоў паказвае, што он можа его захацець тады, калі ему спатрэбіцца мірыцца з Захадам по-сур'ёзнаму. Ну, як по-сур'ёзнаму? В той ступені, в якой, па-першае, за это не оторвут башку русские, а у них зараз они вельмі хваравіта к такім ініцыятывам ставяцца. Але, ну, калі вот будзе дылема, ці ты как-то мірышся з Захадам, ці табе так і так конец. Такая сітуацыя можа як бы стварыцца, это залежыць ад таго, як пойдзе вайна. Вот. Вот такое уяўленне, што все ж таки ключ это адносіны з Захадам, не з грамадствам, на жаль. Не з грамадствам. І, дарэчы, вот калі вы звярнулі ўвагу, я уже не памятаю, здаецца, у 22 годзе, калі ішлі размовы пра амністыю палітычную. І нічым не скончыліся. Але там, памятаеце, была сітуацыя, як бы, ну вот з номенклатурнага пункту гледжання, как бы с такого фармального пункту гледжання, она была абсурднай. Амністыю абяцалі прымеркаваць до этого нового свята 17 верасня. А зацягнулі ее пасля 7 лістапада. Ну, фармальна кажучы, это другое свята. Абвяшчаць амністыю на свята 17 верасня, а праводзіць пасля 7 лістапада, ну, это как-то абсурдна здаецца. Але у мяне такое ўражанне, бо тады это былі палёты Макея в Америку, нейкія перамовы, они гандляваліся. Они гандляваліся, что вы нам дадите за амністыю. То есть цена была вот эта. Мы можем это зрабіць, но як бы за что-то. І выходзіць, што нічога яны не выгандлявалі? Нет. Я вот звярну увагу, цікава, у публіцыста, колумніста Савецкай Беларусі Андрея Мукавозчыка, у него даволі часто ў тэкстах сустракаецца одна і тая ж тэма, это спрэчка з неназванымі ананімнымі апанентамі лукашыстамі. Калі яны, паводле яго, кажуць, што ну хопіць жысціць, ну хопіць уже вот этой вакханалии, а он им доводит, что не, надо всех вычистить. Але вот сам этот сюжет сведчыць про тое, что такі ціск там ёсць. І, на мой погляд, яшчэ одна рэч, такая даволі по-свойму камічная, хаця і трагічная, якая сведчыць пра тое, што ён ёсць. Это дзейнасць камісіі вяртання. Она насамрэч абсурдная. Бо яны стварылі такія ўмовы вяртання, што імі фактычна ніхто не карыстаецца. Ну, мы ведаем, это некалькі літаральна дзесяткаў. 300 тысяч ехала, некалькі дзесяткаў вярнулася. Дарэчы, для параўнання, я вот цікавіўся. У 20-х годах мінулага стагоддзя савецкая ўлада, якая не была занадта ліберальнай, яна даравала, ну, прынамсі, шараговым удзельнікам белага руху. Яна А пасля расстраляла. Пасля расстраляла, да. Але на пачатку даравала. І 180 тысяч вернулось. Больше потом расстреляли, это вы маеце рацыю. Но тут былі умовы не такія. І маё тлумачэнне такое, што эта праблема абмяркоўвалася і былі супрацьлеглыя думкі. Адні гаварылі, што хопіць жысціць, надо зрабіць шырокі жэст, хай яны вяртаюцца. А другие говорили: «Нет, ребята, не-не-не-не, до кожнага дойдзем. До кожнага дойдзем. І поэтому такога рабіць не трэба». Врэшце рэшт вырашылі: давайте мы зробім кампраміс. Давайте мы все ж таки как бы возьмем курс на вяртанне, але створым такія умовы, что, ну вот, прыпаўзуць на вернется. коленях, да. І оно атрымалася як бы з аднаго боку лагічна абсурдна, а з пункту гледжання апаратнай логікі все правильно. Таму что, ну вот, давайте мы паслухаем этих, давайте паслухаем этих, давайте зробім сярэднеарыфметычна. Сярэднеарыфметычна атрымалася полный абсурд. Вот. Но як бы то, что атрымаўся все-таки абсурд, это сведчыць про тое, что ціск на тое, что все ж таки что-то надо вырашаць, как-то трэба вырашаць праблему, он там ёсць. Но, гледзячы па ўсім, он сам по сабе слабый. То есть гэта можа адбыцца ў выніку сделки з Захадам. А сделка з Захадам, відаць, немагчыма. Вот цяперашняй сітуацыі можна спрачацца, чаму, як бы Захад, магчыма, гаворыць, што я кажу, вам санкцыі за ўдзел в вайне, вам санкцыі за міграцыйны крызіс, а не толькі за. І таму, калі вы просто вызваліце палітвязняў, ну, з вас санкцыі здымаць мы лічым пакуль не мэтазгодным. А на это Лукашенко адказвае: «А, ну тады з какой радасці мне вызваляць гэтых, хай сядзяць». Хочу таксама у вас спытаць пра Наталю Эйсмонт. Вось Лукашенко ўсіх у сваім атачэнні мяняе, практычна ўсіх. Чаму не мяняе Эйсмонт? Ну, ведаеце, она ўсё ж таки адыгрывае важную ролю, але магчыма, ну, не ў прыняцці самых важных рашэнняў. І таму як бы можна яе трымаць. Она як бы нічога не заваліла. Магчыма, ён лічыць, што она працуе даволі эфектыўна. Ну, это відавочна, што ён так лічыць. Вот. Ну, але ў нее такая сфера, што там заваліць складана штосьці. Умоўна Не тую кажучы, паперку на стол пакласці, не тут. Ну, не толькі. У нее, вы, можа, памятаеце, там былі, дарэчы, і нават нейкія дакументы, распараджэнні Лукашэнкі, што яна мае дачыненне да, ну, что называется, управления медыйнай машынай. То есть она не просто абслугоўвае як бы яго інфармацыйныя патрэбы, она дае і канкрэтнае распараджэнне як бы на СМІ. Ну так, ёсць Міністэрства інфармацыі, ёсць іншыя падраздзяленні, но она таксама. У нее таксама ёсць гэтыя функцыі, то есть функцыі кіравання. А як вы думаеце, хто бліжэй да Лукашэнкі, Эйсмонт ці Качанова? У чым як? Бліжэй, в сэнсе вот функцыянальных як бы абавязкаў, конечно, Эйсмонт. Но есть она, я думаю, кожны дзень заходит в его кабінет, працуе з ім вельмі шчыльна. Качанова, напэўна, не. Але, ну, Качанова все ж таки больш, конечно, буйная фігура. Эйсмонт не мае нават шансаў стаць прэзідэнткай, а Качанова можа. А як вы думаеце, хто найбольш уплывае на Лукашэнку цяпер? Это вельмі складана. Я не выключаю, что это могут быть какие-то теневые фигуры. Это, ведаеце, это все-таки крыху розныя рэчы, хотя в аўтарытарнай сістэме они блізкія, як бы самыя блізкія і самыя ўплывовыя. Ну, умоўна кажучы, калі вот браць аналогіі там, скажем, со Сталиным, то, можа, бліжэй да всего вы, скажем, Поскребышев. Это яго дарадца, его помощник, который, праз якога ішоў весь документооборот. Вот. Але, ну, як бы столпами режима были Берия, был Маленков, был Хрущев. Вот. Так, в принципе, такие адрозненні в таких системах таксама ёсць. И в этом сэнсе, скажем, та же Эйсмонт — это хутчэй Поскребышев. То есть это чалавек, так сказать, асабісты сакратар, які вот працуе побач. А та, скажем, тая ж Качанова, там, я не ведаю, Галоўчанка, напэўна, сілавікі, это все ж таки столпы режиму, которые, может быть, не так уже кожны дзень там да яго бегают. Я думаю, что, ну вот, думаю, что Качанова одна из самых близких в сэнсе столпа. Вот она один со столпов режиму. Якім вы бачыце канец Лукашэнкі? Ну вот с сённяшняга дня, я не кажу, может быть рознае, зразумела, і розныя чорныя лебедзі могуць прылетаць. На сённяшні дзень это просто тихая смерть от старости, пасля чаго штосьці пачынае мяняцца. Можете яшчэ згадаць, калі ласка, сваю размову з Фядутам адразу пасля перамогі Лукашэнкі на выбарах 94? Да, хорошая была. Да, это дзіўная даволі была ситуация. Он мне позвонил, уж не ведаю чаму, так сказать. І мы з ім доўга гулялі па Менску, гулялі па парку Горького, сидели на лавочках, я курыў. І он мне тлумачыў як бы іх схему, схему яго, Гончара, Булахова. І он казаў, што, слухайте, ну вы ж разумееце, які ў нас народ. Ну, калі яму впрягаць, так бы мовіць, дыскурс, там, я не ведаю, Гайдара і Чубайса, ну, он нас на вілы адзене, вас на вілы адзене, калі вот вы будете это рабіць, і там Пазняк ці Шушкевич. З нашым народам трэба размаўляць інакш. І трэба як бы гіпнатызаваць змеяў, так бы мовіць, беларускіх забабонаў. І Лукашенко это зробіць лепш за ўсіх. А мы за его спиной будем рабіць рэформы, будем збліжацца з Захадам, але за его спиной. Потому что так камунікаваць з народам, як ён, не можа ніхто. Я ему сказаў, что, Александр Иосифович, тогда мы были еще на «вы». Вот, ну, хороший план, конечно, цікавы. Цікава. Дзякуй, што вы это сказали. Але я кажу, што я боюсь, што у вас это не атрымаецца. Я боюсь, што не вы его выкарыстаеце, а ён вас выкарыстае. І на кароткі час. Бо як бы вот его аўтарытарныя ухваткі, яго рэшце рэшты вот і талент камунікатара, он вас переиграет, и он вас знішчыць. Он сказал: «Ну, это может быть так. Мы рызыкуем». Сказал: «Ну, поспехаў вам». Пасля этого, ну, у нас склаліся вельмі добрыя адносіны пазней. Ну, на жаль, атрымалася так, як я тады казаў. Як вы лічыце, Лукашэнка таленавіты дыктатар ці яму проста пашанцавала з расійскімі грашыма? Я б сказаў, таленавіты. Насамрэч было ж вельмі шмат выклікаў да яго, супраць яго. І не шмат як бы спрыяльных фактараў. Беларусь не Азербайджан, вот, в котором он был недавно. Ну, калі ты на лужы нафты, то это як бы проиграть складана. У тебя на кармане заўсёды ёсць. У тебя заўсёды ёсць грошы, чтобы заткнуть какие-то дырки. У него этого не было. Ему некалькі разоў у его как бы гісторыі кідаліся вельмі моцныя выклікі. Ну, як мінімум два разы. Можете згадаць? Это 96 год, конечно, конституцыйны рэферэндум, конституцыйны крызіс, калі палова ці, можа, больш паловы парламента, ну, фактычна паўстала супраць яго. Калі пачалі працэдуру імпічмента, калі, як вы памятаеце, шмат урадоўцаў, включна з прэм'ерам, ну, пайшлі в адстаўку на знак пратэсту. Это і Чыгір, і Андрей Саннікаў, тады намеснік міністра замежных справаў, і Александр Сасноў, і, здаецца, яшчэ былі. Ну, вот, это быў моцны крызіс. І тады расейцы его выратавалі. Ну, расейцы его выратавалі, но ему паспатрэбілася выратаванне расейцаў, бо справы маглі пайсці інакш. Ну і, конечно, 20 год. І зноў жа Расія. Да, і зноў жа Расія, хотя не только Россия, но неважно, но это был моцны кризис. Это не тое, что ён, значит, вот лежаў як бы в дроздах на софе, что называется, и атрымліваў асалоду ад улады. Не так было. Ну, былі, дарэчы, з той же Россией у него такія непростыя адносіны. Ён, конечно, выбудаваў даволі такую хітрую, складаную сістэму адносінаў з імі. І шмат каму з замежнікаў да 20-го году было вот просто незразумела, что чаму рускія просто не забіраюць Беларусь. Ну, ніякіх же як бы нічога няма, ніякіх супрацьвагаў, ніхто не будзе ваяваць за Беларусь. А вот как-то такая была хитрая гульня, так сказать, як я калісьці придумаў, хавацца ад Расіі ў яе абдымках, чтобы как бы не захапіла. А в этом сэнсе, ну, вы памятаеце, что размовы про тое, что вот-вот з'ядуць, они пачаліся ледзь не з 91 году. І потым же былі 95 пагадненне, 6, 99, калі здавала, ну все, вот уже подписали. Я памятаю свои размовы в 99 годзе с коллегами с российской службы, калі подписали эту дамову аб саюзнай дзяржаве. Мои коллеги, значит, мне казалі: Не, ну все, мы уже Россия. Вот як подписали». Я говорю: «Вы не спяшайцеся. Вы не спяшайцеся. Не спяшайцеся нас в Россию». «Не, ну так вот, там же написано». Я говорю: «Ну мало ли что где написано. Как в том анекдоте, у меня на сарае, ведаеце, что написано? Там дрова лежаць». Вот. И тут, ну вот здавалася, что вось, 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 вось. А вот все как-то, вот как-то не А вы не Россия. думаеце, што гэта магло быць выгадна Расеі ў тым сэнсе, што ёсць адзін голас, які будзе заўжды за Расею, дзе б не гаварылі пра Расею? Ах. Можна Ну, выкарыстоўваць ведаеце, это там будзе для вечная, Украіны. это вечная спрэчка, она як бы розныя как бы ипостаси прымае, вот и адносна войны тая самая спрэчка. Это Лукашенко нейк отбоярился, отбрехался, отбрыкался, надурыў галаву расейцам, что мы там трымаем шчыт, мы вас абараняем от поляков, а вы нас не трогайте, не посылайте вот воевать. Одна версия и другая версия, что расейцы вырашылі: да нахрена нам эти белорусы, мало ли что там будет, мы им скажем воевать, у них 20-й год паўторыцца, нам яшчэ воевать з Беларусью, 10 мільёнаў утаймоўваць, так что не трэба. Ну, это будзе вечная спрэчка. А вы чаго прытрымліваецеся? Я першы варыянт. Я прытрымліваюсь ўсё ж таки першага варыянта. Я не магу сказаць, што ён такі абсалютна незалежны, як бы нет, зразумела. Але, ведаеце, вот это вот часам тэрмін, які ўжываецца, васал. Да, але справа ў тым, што ў сярэднявеччы васал — это не раб. Васал меў пэўны статус. Васалу, в принципе, васалам не загадвалі. Вот в сярэднявеччы там король не мог загадаць герцогу. То есть мог, но он звычайно этого не рабіў. Вот. Гэтак і Лукашенко, да, он вассал. Но это не значит, что на раз, два, три, что это як губернатор, там, я не ведаю, Тульской вобласці, якому Путин можа просто загадаць. Вось. І нейкі як бы люфтик, я думаю, что у него все-таки ёсць. Я бы сказаў так, что ён занадта любит уладу, каб вот цалкам сысці под Россию, под Москву. У него вот мышление абсолютно такого феодала. Оно не национальное, эти национальные вельмі малой ступени. Вот он феодал, вот у него есть маёнтак, вот у него есть его феод. И он его обустроил, обгабляваў, все збудаваў там, баньку, там, то, все, пятое, десятое. И тут драпежнікі з усходу, суседні феодал: давай сюда. Что тут, как это давай сюда? Як, это мое? Это мое, я не хочу, это мое, я не отдам. И, ну, вот это было бачна абсолютно, скажем, в 19 году, калі вы памятаеце, там, после этого заявы Медведева, что давайте поглыбим интеграцию. Вот этот мотив, это мое, я не отдам, он абсолютно выразна гучаў. И он не хочет отдавать свое, вот это свой маёнтак никому. Ни Тихановской, ни Путину, ни Байдену, не ведаю кому-то. Никому. Это яго. Это вот человек в этом сэнсе в 21 стагоддзе такі феодал, ну, какого-нибудь там, я не знаю, 17-го, 13-го, может, нават стагоддзя. Это мое. У 95 годзе Лукашенко сказаў, што яго галоўныя праціўнікі — журналісты, самыя моцныя праціўнікі. Да. А хто сёння, як вы думаеце, для яго самы моцны праціўнік? Час. Час. Потому что ён старэе, потому что раней ці пазней ён сыдзе. І ён як бы адчувае гэта. І, на мой погляд, напрыклад, вот тое, што ён придумаў з этой всебеларускім народным сходам, это не для цяперашняга транзіту, не для того, каб нават там, ну вот, цяпер змяніць нейкі дызайн улады. Это каб захаваць спадчыну пасля яго. Калі Але ён жа там зноў жа кіраўнік. Что нет, я і кажу. Ідэя такая, што калі ён раней ці пазней сыдзе, то всебеларускі народны сход будзе стабілізатарам супраць прыхода Гарбачова, новага Гарбачова. Чалавека, які разбурыць эту сістэму ўшчэнт, створаную ім. Калі прыйдзе слабы, калі прыйдзе здраднік сістэмы. Вот ему чамусьці здаецца, што вот такой, як бы, такая маса людзей, в тым ліку і звычайных людзей, што яны змогуць то есть ён уже думае пра пасля сябе. І час в тым сэнсе, што тое, што он выйграў у 20-м годзе, он выйграў. Але это ж не вечна. Приходит новое поколение, и он это адчувае. Он нават на сваім сыне это адчувае, што ўжо прыходзяць часы, которые ён не разумее. Я таксама, дарэчы, часам так думаю, што прыходзяць часы, которые... Ну, я маладзей за яго, але прыходзіць новае пакаленне, прыходзяць новыя людзі. И в этом сэнсе самая великая небяспека, она як бы не адкуль, а адусюль для яго. Ну, можна сказаць, конечно, што таксама ёсць пэўныя небяспекі, звязаныя з тым, што, ну, Россия никуда не девается от нас. В разных сцэнарах, скажем, развіцця падзеяў ва Ўкраіне в этой вайне у них можа возникнуть жаданне: а давайте мы вырашым пытанне з Беларусю как-то кардынальна, как-то радыкальна. Калі вы памятаеце, вот в этом артыкуле Пуціна 21 году, ну, які быў уласна маніфестам войны об адзінстве русских и украинцев, да. Так там уласна артыкул прысвечаны гэтаму, паказаць, што, значит, расейцы, украінцы адзіныя, а пра беларусаў там увогуле праз коску. Ну вот тут ёсць праблема, а з беларусамі увогуле праблемы. Это понятно, что одно и тое ж. Вот. Іншая справа, что за все вот колькі гадоў правлення Пуціна это як бы не ўвасобілася у канкрэтныя дзеянні, просто вот как бы забрать, включить. Хотя вы памятаеце, в 2002 годзе он это прямо прапаноўваў. Лукашенко тогда все-таки отбрехался. Вот. Але я думаю, что як бы як у Быкова, а бомба чакала сваёй пары. Она можа і не дачакацца. Но она чакае, она ёсць. І ў пэўнай сітуацыі можа, як бы, подумаю там, ай, уж ладно, так сказать. Каб два разы не вставать, уже и это заберу. Это что же русская земля. Вот. Это небяспека таксама. А хто можа быць беларускім Хрушчовым? Ой, мы не ведаем. Ведаеце, могуць быць самыя нечаканыя варыянты. Это не абавязкова самы ліберальны чалавек, які вот зараз выглядае самым ліберальным. Это можа быць, я не ведаю, можа быць, і Качанова, можа быць, і Галоўчанка. Хрушчоў не выглядаў самым ліберальным дзеячом в савецкім арэапагу. Зусім не. Может быть, какой Маленкоў там быў нават больш гнуткім. З іншага боку, ведаеце, зараз жа ўжо як бы адкрываюцца архівы, шмат пра это пішацца, что справа не только в персоналиях. Многие либеральные першыя начинания пасля смерти Сталина ініцыяваў Берия. І не выключана, что як бы незалежна ад таго, чым бы скончылася вот эта бойка в Крамлі тады, калі бы Берия быў першым нумарам, а не Хрущев, то все роўна адыход ад сталінізму бы адбыўся. Бо калі казаць пра кровь, у Никиты Сергеевича кровь таксама была по локти. Он в 30-х годах узначаліў Украину, и там все было. Там все было. Вот. И в этом сэнсе кто заўгодна. Вот адказ кароткі. Я думаю, что, конечно, эта задумка Лукашэнкі, так бы мовіць, что мы створым вот некую институцию, которая як бы спыніць працэс. Калі працэс пойдзе, то его ничто не спыніць. І хутчэй за ўсё, ну, это может быть сказать, что это наша надзея, но, конечно, его сыход той, такой ці сякой, это будзе каласальны крызіс, каласальны стресс для этой сістэмы. Я спадзяюся, і вы спадзяецеся, многія спадзяюцца на тое, что, ну, у пераемніка просто не будет такой руки. Он просто не сможет так. Это, ведаеце, я чытаў недавно кніжку про Гішпанію, про тое, як там адбываліся змены. І вот там размова паміж дыктатарам Франка і яго прызначаным пераемнікам, будучым каралём Карлосам. І Карлос его спытаў, Франка, что: а скажите, ну вот в такой ситуации, як бы вот он і опісаў нейкую сітуацыю, як вот трэба паводзіць себе? На што яму Франко сказаў: «Ведаеце, вам мае парады не патрэбныя. Па-першае, таму што да таго часу, калі вам прыйдзецца прымаць такія рашэнні, Гішпанія надта зменіцца, а па-другое, вы в любым выпадку не зможаце правіць так, как я». Вот. То же самое, я думаю, можно сказать про Лукашенко и про любого его преемника. Беларусь надта зменіцца, і ён не зможа правіць, просто не зможа правіць так. Это не значит, что он будет добра, так сказать, что у нас там расквітнее демократия, там рынок, Европа, вот. Но это будзе іншае. А у Віктора Лукашэнкі, як вы думаеце, ёсць шансы атрымаць уладу? Шансы ёсць. Імавернасць не ноль. Але думаю, что это все ж таки крыху іншая культура. Мы не Цэнтральная Азія, мы нават не Каўказ, дзе як бы, ну, натуральнае вот такое мысленне, як бы спадчыннае. Я не думаю, я думаю, хутчэй его іншыя з'ядуць. І зноў жа тут пытанне, ведаеце, важнае пытанне у руцэ. Я не ведаю, наколькі у яго. Ну, калі ўжо, ведаеце, разважаць пра вельмі далёкае как бы будучыню, далёкую будучыню, то не выключана, што его, скажем, кандыдатура, як, дарэчы, і Колі, можа всплыць праз цыкл. Калі, умоўна кажучы, пасля Лукашэнкі прыходзяць какие-то іншыя людзі, А пасля зноў вяртаецца какая-то, Лукашэнкі. да, какая-то іншая, не самая добрая ситуация складаецца, і потым як бы узнікае запыт на как бы кровь на дом Лукашенко. Такое может быть. Такое узнікала в розных краінах. Але адразу пасля не думаю, хутчэй не, хутчэй з'ядуць. А калі б быў выбар толькі паміж Віктарам Лукашэнкам і Мікалаем Лукашэнкам, каго б вы выбралі? Мікалая? Чаму? Ну, больш непэўная. Там ёсць шанец. Ситуация, да, і маладзейшы. Ну, как бы тут пазітыўных сцэнароў больш, мне здаецца. В этой ситуации было б. Виктор, ну, он человек этой элиты, этого досведу цяперашняга. А гэты, ну, ўсё ж таки ён крыху маладзейшы. Все ж таки ён як бы бачыў штосьці іншае. І он больш адпавядае часу. Што мы бачым нават па рэпліках самога Александра Лукашэнкі. Калі ён, ну, вот показывае, Спасылаецца. Что? Спасылаецца на Мікалая. Да, і он спасылаецца, і вельмі шмат спасылак на тое, што ён разумее, што той іншы. Што той у таго шмат пра што ўжо зусім іншае ўяўленне. Хачу таксама з вами паразважаць пра тое, хто на розных этапах мог бы перамагчы Лукашэнку. Пазняк мог? Не, думаю, што не, думаю, што не. Карпенко? Можа быць, в нейкай сітуацыі, можа быць, не ў 94 годзе, але калі б потым какие-то магчымасці з'явіліся. Хаця, можа быць, это маё, як бы, маё жаданне. На пачатку 90-х, ну, Лукашенко меў вельмі вялікі аўтарытэт, вельмі вялікую папулярнасць. Ведаеце, у мяне калісьці была в 94 годзе размова з адным польскім дыпламатам, і мы абмяркоўвалі выбары. Я ему что-то стаў там пра пытанні распавядаць. Он скажа: «Слухайте, мне это не цікава». Он кажа: «Калі пачалася выбарчая кампанія у Беларусі у вас, я, кажа, просто сеў на хвост Лукашенку і где-то тыдзень просто за ім ездзіў по вёсках, по гарадах, по заводах. Ну, меня пускали, так сказать, у кутку сядзеў, нічога не. І я, кажа, не слухаў, што ён гаворыць. Я глядзеў на зал. Там, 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 там». І кажа, тыдня мне хапіла. Я прыехаў в Мінск і адбіў тэлеграму в Варшаву: «Прэзідэнтам этой краіны будзе Александр Лукашенко». «Я бачыў этих людзей, — кажа он, — я бачыў іх вочы. Мне все было ясно. Мне не трэба было ніякіх ні апытанняў, ні ацэнак, нічога. Я все зразумеў». Это не мой рассказ, так сказать. Я, магчыма, это тады бачыў не так, а он бачыў так. Вачамі як бы замежніка, ну, гэтыя вочы замежніка вот это бачылі. Ці былі шансы ў Домаша? Ну, шансы, магчыма, былі ў многіх, але вот так, чтобы нехта як бы быў такой як бы з імавернасцю там, ну, я не ведаю, 30%. Можа быць, Ганчарик. Можа быць, Ганчарик, таму што, ведаеце, это была, ну, постаць, которая хоть у некай частцы як бы захоплівала, ахоплівала не толькі традыцыйны апазіцыйны электарат. Ён браў крышачку шырэй. І, дарэчы, па афіцыйных дадзеных, калі браць толькі афіцыйныя дадзеныя, то Ганчарик набраў больш за ўсіх. альтэрнатыўных кандыдатаў на ўсіх астатніх выбарах. Ён увасабляў сябе вот магчымасць, як бы я кажу, выхаду з гэтага вот Бурбалкі. дастаткова вузкага кола. Ну і, зразумела, в 2020 годзе, ну, там можна спрачацца, перамагла Ціхановская, не перамагла, но она набрала вельмі, вельмі шмат, і, магчыма, патрэбен быў другі тур. А як вы ставіцеся да Мілінкевіча і Саннікава? Ну, я думаю, что это важные персоны беларускай палітыкі, яны в ёй застаюцца, они застаюцца важнымі. Бо как бы палітычная эліта краіны складаецца не толькі з прэзідэнтаў. Я думаю, что абодва яны, ну, увасабляюць спробы беларусаў як бы знайсці штосьці іншае, як у Кена Кізі, пролетаючы над гняздом зязюлі: «Я ж хаця б паспрабаваў». Ну вот яны абодва паспрабавалі. Это былі складаныя спробы, але з іх і складаецца гісторыя, і яны былі прадвесцем 20-го году. Я не ведаю, ці быў бы 20-ы год, калі б не шосты, калі не 10-ы. Гэта быў такі, ну вот, ведаеце, грамадства шукала розныя варыянты, спрабавала розныя варыянты. А якое сёння ваше стаўленне да Саннікава? Ну, па-першае, у нас зараз з ім асабістыя адносіны вельмі кепскія. Он меня лаіць, я его не, ўжо не. Хаця пару раз у нас былі з ім як бы спрэчкі. Вось, я не падзяляю его пазіцыю шмат па якіх пытаннях, але я лічу его все ж таки фігурай. Он важная фігура. Я думаю, што калі б в Беларусі адбыліся палітычныя змены, ён бы заняў не першае месца, наўрад ці першае, але важнае. Он чалавек, які ўмее фармуляваць свае думкі. Он чалавек, які, ну, скажем так, акуратна ствараць палітычныя камбінацыі. Он это умеет рабіць. Наколькі это его здольнасць як бы можа рэалізавацца, я думаю, што ў вольнай Беларусі можа. Не всем это спадабаецца, можа, мне не спадабаецца. Вот. Але, ну што ж, ну, он фігура, і ён ёй застаецца. А як вы думаеце, чаму сёння і Пазняк, і Саннікаў адны з самых моцных крытыкаў дэмруху? Якая матывацыя? Ну, они не то, что дэмруху, они сами частка дэмруху, а давайте прямо скажем, критика Ціханоўскай. Крытыкі Ціханоўскай, да. І тых людзей, якія вакол яе. Ну, ведаеце, я думаю, что это вельмі банальная рэч, это канкурэнцыя. Менавіта таму, што яны таксама ёсць палітычныя фігуры. Вось, ну так і палітыка заўсёды вельмі канкурэнтная асяроддзе. Это як бы адзін момант, а другі момант — это тое, што, як той казаў, параза заўсёды сірата. У 20-м годзе іх як бы пярэчанні былі недарэчныя, і яны это разумелі, калі быў пад'ём, калі быў як бы працэс, які мог скончыцца і поспехам. Вот. Ну а калі як бы параза, калі адліў, ну, тут уже і пачынаюцца як бы разборкі і звядзенне рахункаў, і банальная зайздрасць, што, дарэчы, нам усім як бы якасць не чужая. Я себя не выключаю. Ну, вот, але палітыкі, ну, это, ведаеце, ну, это як бы прага да ўлады, папракаць палітыка ў празе да ўлады, ну, это глупо. Ну, это як бы з гэтага ён і складаецца. І таму это натуральна, асабліва я кажу такую, ведаеце, як у Пастернака, глухую пару лістапада, она зараз такая. Ну і тут уже. Хотя, ведаеце, я сказаў бы так, што калі б яны мелі поспех, то вынік быў бы кепскі, таму што заняць месца Ціханоўскай у іх бы не атрымалася. У них не атрымаецца этого. Бо гэтае месца ёй даў 20-ы год, а не ім. Вот. А калі, умоўна кажучы, удалось бы, так сказать, ее извергнуть из сана, что называется, то ситуация в Беларуси, белорусской оппозиции была бы такая, как у расейцев. Калі Вот нікога няма. Да, вот Каспаров, вот Кац, вот там Ходорковский, вот там Юлия Навальная. А как позвонить в Европу? Як поговорить с Европой? А с кем? А вот мы все. Ну, значит, никто. Вот. То есть, калі не Тихановская, то значит никто. Якое ваше стаўленне да Ціханоўскай? Вельмі станоўчая, вельмі станоўчая. Я лічу, што это наш актыў. Я ўжо казаў пра ее ролю, вот такую уникальную. Это прыгожая, як бы прыгожы наратыў пра Золушку, якая стала каралевай. Вот она чалавек, здольны вельмі добра вучыцца, меняться, причем в розныя бакі. Я думаю, что она можа у значнай ступені вернуться к сваёй ролі 20-го году. Бо, ведаеце, у нее и тогда, и в большей это было ступени, ее якасць была эта народнасць, вельмі важная. Она вот была реально человеком з народу. І тут цікавае, ведаеце, такое пэўнае супадзенне. Вот я памятаю, у 94 годзе Лукашенко для многіх, вот я чуў, звычайныя беларусы, кандыдата ў прэзідэнты, называли его Сашкой. Наш Сашка. Кебича не называли Славкой, Поздняка Зинькой. Там. И все наступныя там так не называли ни Некляева, ни Гончарика, ни Санникова, ни Короткевич. А Свету называли Светой. Света, Светка. Вот она была Светой для вельмі многих. А это вот показник траплення як бы в архетып, в народ. Вельмі цікава, тому што многія лічаць гэта заганай, яны спрабуюць абразіць Святлану Ціханоўскую, калі называць яе Светай. Ну, а вы кажаце, што гэта это, плюс. Ведаеце, это шкода, может быть, наша такая гістарычная, это вот такая, прямо скажем, шляхетская пыха. Такое стаўленне да свайго народа і да простых людзей. Дарэчы, вот абсолютно чужое, я вот бываў у Штатах, у меня там брат жыве, вот это абсолютно чужое американцам. Они вот этого вот как бы такой пыхи к простому люду, ну, это там не комильфо. Тую краіну і стваралі простыя людзі. Вот. І мне здаецца, што это яе актыў, яе перавага. Тое, што яна шмат чым памяняла свае погляды, скажем, ну вот цяперашняя, мне падаецца, даволі спрэчная яе пазіцыя, скажем, па еўраінтэграцыі. А ніхто не гаворыць, што яна такую пазіцыю будзе займаць заўсёды. Бо тады, в 20-м годзе, она была, ну, блізкай да ўлады, она могла ее взять. Зараз, вот в сённяшні дзень, на это шансаў не шмат. Але ситуация может змяніцца, і Тихановская может змяніцца, вернуться к той себе, якой она была, к той Свете, которую многие белорусы разумели. Наша баба нормальная такая. Вот был Сашка, вот зараз Светка. А тое, что этим менским, так сказать, умникам и снобам это не падабаецца, ну то хрен с ними. Вот так. Хто самая моцная асоба ў атачэнні Ціханоўскай цяпер? В отношении Тихановской, ну, я думаю, Франик, конечно. Як вы яго ацэньваеце? Он вельмі эфектыўны чалавек, ён вельмі разумны чалавек. Ён, ну, вот на нашых вачах мы его ведалі як медыа. Менеджера, медыаадмыслоўца. Ну, он вырас палітыка. Он, зразумела, моцны палітык. І его так все ўспрымаюць. У якой ступені ён, як бы, як некаторыя думаюць, мозг Светланы, думаю, што не. Думаю, што да, ён ей штосьці раіць, но рашэнні, прынамсі ключавыя рашэнні, она сама прымае, я думаю. Хаця я думаю, што ўжо ну, некі патэнцыял самастойны он назапасіў, который, як бы, я думаю, што ён зможа скарыстаць незалежна ад таго, як увогуле пойдуць падзеі. А як вы думаеце, чаму многім так не падабаецца? Ну, это опять же тое, пра што мы з вами казалі, это зайздрасць, акрамя ўсяго іншага зайздрасць. Прычым зайздрасць к маладому, зайздрасць к амбіцыйнаму, зайздрасць к эфектыўнаму. Вы же это месца не занялі, тым больш што ён як бы, это, ведаеце, як адной кнізе герой гаворыць, што няма дарогі свабоды, дарога свабодна. Ты можаш ісці па ней, калі можаш. Вот он змог. Он приехал и сказал: «Вот я прапаную свае паслугі». Ну, его паслугі былі прыняты, і паслугі аказаліся вельмі эфектыўнымі. Вось. Ну, а іншым это не падабаецца. Іншыя, можа, хацелі бы заняць это месца, ну, не атрымалася. Ну, что называется, здымаю капелюш перад ім. Як вы ставіцеся да Сяргея Ціханоўскага? Сергей, зараз цяжка сказаць, ёсць, таму што, ну, он ужо шмат гадоў сядзіць в турме, але это быў вельмі цікавы паказнік вот новай Беларусі, которая нарадзілася вот на мяжы десятых і 20-го году. І таксама я бы звярнуў увагу вот на эту характарыстыку народнасці, которая ему была власціва, як і Светлане. Это зусім іншы тыпаж як бы палітычнага дзеяння, іншы тыпаж камунікатара, якіх у нас не было, ну, скажем так, шмат гадоў. Шмат гадоў. У нечым, ну, калі казаць пра аналогіі, нечым он нагадваў Навальнага. Это таксама наўпроставая камунікацыя з народам. У нечым таго ж Лукашэнку. Пра это, дарэчы, як вы памятаеце, у 20-м годзе і гаварылі многія пра это падабенства. Ну, такой народ, такое грамадства у нас. Вось. І тое, што з'явілася альтэрнатыўная фігура такога кшталту, я лічу, што это было вельмі важна. Лукашэнку можа перамагчы толькі народны чалавек. В этом сэнсе, як ні дзіўна, па-свойму народным быў і Бабарыка. Шмат у чым. Хотя он человек интеллигентный, он человек. Ну, вот я таксама в нем это бачу. А якія прыкметы? Прыкметы, ну, прынамсі тое, што у него не было вот этого, ведаеце, грэбавання народам. Мне здаецца, это таксама вельмі важнае, што вот мы эліта, мы ведаем як бы як, а мы вас, дурняў, навучым. Вот этого в нем не было. У него была открытость к людям, к их интенциям, в адрозненне от, скажем так, некаторых іншых наших палітыкаў, вельмі паважаных, но вот у них было вот этот импульс: «Мы вас навучым». А он імкнуўся не вучыць. Але зразумела, што ў Ціханоўскага і ў Ціханоўскай это ў значна большай ступені, у них біяграфіі такія. Они, ну, вот, скажем, тая ж Светлана, ну, она реально народны чалавек. Ну, вот па ўсіх сваіх як бы і поглядах, і таму, як яна паводзіць, як она гаворыць. Асабліва это было ў 20-м годзе. Але я ведаю і зараз, ну, вот, чуў там. Всякие байкі, так сказать, там, вот, ну, і як яна працуе, калі там абмяркоўваецца штосьці на там нарадах. І яна можа сказаць, што, ну да, вот цікавая там ідэя. А вот уявіце сабе там, я не ведаю, яна кажа там, я не ведаю, даярку ў Крычаве, вот тое, што вы гаворыце, вот як яна ўспрыме гэта? Вот, расскажите мне. То есть яна так мыслит, прынамсі для яе вот эта коммуникация с народом, она у нее есть, она в нее сидит. И она разумее, что это важная штука. Ваша ацэнка Статкевіча? Это сапраўдны герой. Прычым герой з усімі як бы вот, перавагамі гэтай ролі і з усімі недахопамі. В этом сэнсе Мікола, он не стваральнік структур. Он не майстра, скажем, интриги, не майстра каких-то хитрых палітычных ходов. Он майстра вот, как бы, Порвать кашулю на сабе. Порвать кашулю, да, ахвяраваць собой. Ну, это перавага. А да Севярынца як вы ставіцеся? Он в этом сэнсе больш такая гарманічная постаць, в тым сэнсе, што ён і вот такі вулічны, як бы, что называется, баец, але у Паўла, я бы сказаў, ёсць і здольнасці, так бы мовіць, выстройваць нейкія больш складаныя схемы. Вот. І я ведаю, што ён, як бы, ну вот, так сказать, там, больш канфідэнцыйнай камунікацыі, ён умеет играть палітычныя гульні. Як вы лічыце, якая можа быць тактыка і стратэгія беларускіх дэмсілаў цяпер? Як бы што рабіць, калі рэпрэсіі дасягнулі таго маштабу, якога дасягнулі, калі ўжо нават за мяжой за выхад на Дзень Волі заводзяць крымінальныя справы? Ну, ведаеце, это вот, наколькі я ведаю, у веласпорце ёсць такой прыём, называется сюрпляс. Это як трымацца на месцы. Як трымацца на месцы, ну, каб велосипед не упаў. И как бы трымацца за лідарам, чтобы он рассекал паветра, а ты за ім, так сказать, фактычна стоячы на месцы. Вот. І, ну, я разумею, што она такая, может быть, аналогія не вельмі прыгожая, але размова ідзе пра вот нейкі такі палітычны сюрпляс. Пра то, каб выжыць, пра то, каб падрыхтавацца, падрыхтаваць, можа, сябе, падрыхтаваць какие-то структуры для тых часоў, калі сітуацыя зменіцца. Я не верю, что вот зараз можна там что-то придумать, я не ведаю. Полк Каліноўскага войдзе там Кобрын, там, ці, значит, арганізаваць там, я не ведаю, всеагульны страйк Беларусі, там, ці аб'яднаць всю дыяспору. Ну, это все хорошо, можа, гучыць для кагосьці. Ну, я асабіста в это не верю, что это можна зрабіць. Сябры, падабаецца гэтае відэа, стаўце лайк. Вам не складана, нам прыемна, для беларускай справы патрэбна. Нагадаю, што нас можна падтрымаць рублём проста пад інтэрв'ю на Ютубе. Мы будзем вельмі ўдзячныя. З усімі лукашэнкаўскімі экспертамі, аналітыкамі кшталту Пятроўскага, Шпакоўскага, Дзерманта. За імі ёсць нейкая глыбіня? Это таксама Беларусь. Это таксама беларушчына. Вот такія мы ёсць. Іншых такіх значных інтэлектуалаў, ну, уласна, і няма на тым баку. Вот они, ну, яшчэ можна там Гігіна дадаць, яшчэ пару чалавек. Вот. Они фармулююць той дыскурс. Я чамусьці думаю, што прынамсі многія з іх не згубяцца і ў новай Беларусі яны таксама будуць гуляць свае ролі. Яны войдуць в нашу гісторыю. Тое, што я іх погляды не падзяляю, ну так, не падзяляю. Но это, ведаеце, адзін мой калега мне как-то сказаў: ты, ну, маўляў, я у палітыцы шахматыст. То есть ты ведаеш свой бок, на якім ты гуляеш, но у тебя, па сутнасці, няма прэтэнзіяў да тых, хто выбірае просто іншы бок. Ну, а часткова да. Они выбіраюць іншы бок. Лічыць іх дурнямі, лічыць іх нейкімі падонкамі. Ну, они гуляюць другім колерам. Ну, што тычыцца, вот, скажем, там Гігіна і Шпакоўскага, ну, яны больш ангажаваныя ў палітыку, конечно. Это один уже депутат, другой как бы дыпламат, так сказать, чыноўнік. Вось, але вот это вот вельмі важны момант, я кажу, что, ну, вот такія мы, в тым ліку і такія, як яны, то есть яны частка беларускага дыскурсу, частка беларускага наратыва. Это то, пра што Беларусь гаворыць сама сябе і пра што гаворыць свету. Ну вот, на жаль, что А Гігіна можна назваць інтэлектуалам ці ён проста прапагандыст? Можна. Ну чаму? А справа ў тым, што, ведаеце, інтэлектуалы — это не медаль за адвагу, што называецца, і не медаль за тое, што яны такія разумныя, як і мы. Это не ўзнагарода. Так, ведаеце, у нас такая як бы часам ёсць традыцыя, што там это не дзяржава, это не журналістыка там. Ну, журналістыка — это не абавязкова, так сказать, там гаварэнне праўды. Вот. Журналісты бываюць розныя. Вот. Бывают такія, як Азаронак, напрыклад, ці Мукавозчык. Ну вот, так і інтэлектуал — это, ну, мало ли, так сказать. Геббельс был интеллектуалом, безумоўна, інтэлектуалам. Вот. Ну, а як бы кому было радасці ад яго інтэлектуалізму? Ну, немногим. Вот. Ну, але это так, это не пахвала. Мне здаецца, што ідэі, скажем, Алексея Дзерманта, ну, он такой надта ідэалагічны, нават надта придумщик. Вот он. І его в жыцці так вельмі моцна кідала з бока ў бок, там, от какого-то паганства, там, нейкіх квазінацысцкіх, таких нацысцкага кшталту ідэяў, да цяпер камунізму. Вот, і это все еўразійства. Астатнія яны такія больш все-таки впісаныя ў беларускі, мне здаецца, кантэкст. Але это, ну, может быть, чисто асабістае. Яшчэ ў гэтым шэрагу можна згадаць Дзяніса Мельянцова, які калісьці быў выкладчыкам ЕГУ, аналітыкам БІС, а цяпер яго называюць лабістам Лукашэнкі. Як бы якому Мельянцову верыць, старому ці новаму? Ну, слухайте, люди меняются, причем меняются в ободва боки. Можна спытаць, якому Латушкі верыць: прэс-сакратару Лукашэнкі і амбасадару ў Францыі ці цяперашняму кіраўніку НАУ? Ну, как бы і таму, і таму. Той быў тады такі, і это адзін чалавек, зараз он змяніўся. Той же Дзяніс, скажем, той же Прыгерман, ну да, они менялись. Бывают змены в один бок і ў другі бок. Ці, напрыклад, там Сергей Чалы, чалец, здаецца, каманды Лукашэнкі, вынаходнік лозунгу «Я не с левыми, я не с правыми, я с народом». Вот. Ну, что, мы будем ему вечно как бы кивать? Ага, вот это да, был. Ну, был, и что? Ну, человек изменился, люди меняются. А што прымушае такіх людзей, як Мельянцоў, граць на боку рэжыма? Адзінае, ведаеце, які варыянт я хутчэй выключаю, это грошы. Вот не грошы. Ці далёка не толькі грошы. Ну, он так бачыць свет, убачыў в свеце тое, что вот как бы что его ўразіла, что его прымусіла змяніць яго погляды. Я кажу, что а что прымусіла Чалова з каманды Лукашэнкі стаць его жорсткім апанентам ці Сашу Федуту? Вот. Ну, что-то прымусіла, абставіны, жыццё, досвед. Но он розны досвед, потому что я кажу, ёсць, так сказать, досвед, які адних людзей прыводзіць в іншы лягер, другіх в іншы. Мы бачым, дарэчы, на прыкладзе Расеі эвалюцыі і в адзін бок, і ў другі бок. Як бы, і калі даволі кансерватыўныя людзі як бы зараз асуджаюць Кремль, а наадварот учорашнія лібералы робяцца апалагетамі СВО. Ну, так вот адбываюцца розныя як бы працэсы. Вы, дарэчы, адзін з нямногіх журналістаў Радыё Свабода, хто запрашаў да сябе ў эфіры і Пятроўскага, і Шпакоўскага, і Дзерманта, і Богдана. Што вы зразумелі пра гэтых людзей? Яны не глупыя людзі. Я з размоваў з імі, вот, з гутаркі, не зразумеў, што яны Просто прадаліся. У меня не, вот з размовы з імі не склалася такого ўражання, што яны, маўляў, там белыя і пухнатыя. Насамрэч они як бы ведаюць, як правильно, но просто любят бабки. Нет, они так думают. Вот что я про іх зразумеў, что яны так думают, они так бачаць свет. Я еще раз паўтару, что у новай Беларусі, з новай Беларусі, нават калі там, я ведаю, полк Каліноўскага прыйдзе ў Дразды, так сказать, і там они нікуды не падзенуцца з яе, нам з імі все роўна давядзецца мець справу, і это таксама будзе, это таксама Беларусь, это таксама Беларусь, она вот такая, вот такія мы. На чым мы сыдземся, як мы сыдземся, они таксама могуць мяняцца, дарэчы. Я думаю, что они будуць прымаць новыя рэаліі. Это, ведаеце, да вашего, так сказать, да вашай дылемы, а дзе ён сапраўдны. А польскі камсамальчык, міністр, здаецца, турызму Саша Кваснеўскі, які за тым круглым столом в 89 годзе сидел по той бок. Он там был маленечкі, конечно, там был Ярузельский, так сказать, там генералы КДБ, но он сидел таксама за тым столом по той бок салідарнасці. А праз некалькі гадоў стаў прэзідэнтам Польшчы і прывёў яе ў Еўразвяз і ў НАТО. Это як? Дзе ён быў сапраўдны? Он і там быў сапраўдны. Як вы думаеце, чаму рэжым пачаў шчаміць прарасійскія сілы ў Беларусі? Тут можна згадаць Мерсалімаву, якую кінулі на суткі, вядомую як бы актывістку. І можна згадаць закрыццё канала Шымава. Ну, ведаеце, таму што, магчыма, яны адчулі, яны, магчыма, больш ведаюць, чым мы з вамі. Бо справа ў тым, што, ну, вы, я думаю, памятаеце і так званыя паперы Чарнова, это зліў дакументаў адміністрацыі Пуціна, да, пра планы стварэння сеткі прарасійскіх СМІ, расійскіх арганізацый, ну а можа, далей, далей, далей. Вот. Акрамя таго, яшчэ быў адзін зліў яшчэ адной, так сказать, паперы такой стратэгічнай адносна Беларусі. То есть пра нас там не забываюць, і планы Пуціна 2002 году, калі ён прапановаў: «Давайте семью губерніямі», там памятаюць пра іх. Вот. І, магчыма, зараз склалася нейкая сітуацыя канкрэтная, вот, калі Лукашенко адчуў небяспеку нейкую, вот, і вырашыў як бы крышачку іх як бы притормозить. Притормозить, магчыма, это нейкі, ведаеце, унутраны такі імпульс пайшоў, бо мы бачылі, як крышачку, вот, скажем, на выбарах, як абсеклі крылышки, что называется, ну, таким персонажам, як Бондаревай. І іншым вот такого ж кшталту далёка іх не пусцілі, ва ўладу іх не пусцілі. Але як вы думаеце, чаму разам з тым менавіта сёлета Лукашэнка дазволіў правесці Бессмяротны полк, які звычайна ён акурат забараняе? Ну, я думаю, что это был прямы ціск. Ці як бы жаданне: давайте мы полк дазволім, полк это не структура, полк это не ўплыў. Полк прошли, сышлі і забылі. А вот як бы пранікненне розных людзей, розных, так бы мовіць, агентаў уплыву, вот этого, ясно, вельмі не хочется. І это уяўляецца небяспечным. І зразумела, з аднаго боку, як бы і ідэалогія падштурхоўвае, і нейкія паслугі, так бы мовіць, робяцца, калі вот весь этот тон там: наши войски там берут Часов Яр, наши войски берут Бахмут, калі беларускія прапагандысты гавораць так, калі там, ну, можна сказаць, і Пушыліна прымае сам Лукашенко, вот, і там дзяцей завозяць, і всякие эканамічныя праекты, але як бы ёсць, конечно, перасцярога, что вот так вот на мягких лапах раз, два, три, раз, два, три, калі ўжо як бы і на ўзроўні ідэалогіі, і на ўзроўні фактычна, скажем так сказать, цывільнага ўпраўлення, не просто войскава, ну, а высветліцца, а на что нам, Александр Григорьевич, вот. Ёсць генералы бравые, так сказать, которые правильную линию, любят Россию. И, может быть, как свой час сказал Сталин Крупской, мы ж можем знайсці іншыя ўдаву Владимира Ильича. Вот. И Лукашенко это можа і по фактам ведае, і просто вот скурай адчувае, што, магчыма, такія думкі ёсць. Вот, і вот чтобы их не было. Вот. Показваючы, што он все ж таки імкнецца кантраляваць тое, што яшчэ можа кантраляваць. Это он пакуль можа кантраляваць. Як вы думаеце, у які момант Захаду можа стаць выгадна перагарнуць старонку з Лукашэнкам? Адзін з чыннікаў это час. Захад можа прыйсці праз пэўны час да высновы, што, ну вот, не працуе. Вот мы ввели санкцыі. Вот, як бы, ну да, мы іх спрабуем там адаптаваць, спрабуем удасканаліць, але, ну, вот не даюць яны какого-то плёна, бо все ж таки санкцыі — это па ідэі інструмент зменаў паводзінаў рэжыму. Калі паводзіны рэжыму ніяк не мяняюцца ці яшчэ робяцца яшчэ горшымі, то можа прыйсці думка: давайте мы, может быть, как-то скарэктуем нашу пазіцыю, давайте мы им что-то саступим, а ад іх, можа, даможамся чагосьці больш істотнага. Іншы варыянт — это можа штосьці змяніцца на вайне. Калі уявіць сабе такую істотную паразу Расеі, ну, мне па шчырасці, ну, як вот з Нямеччынай в 45 годзе. Я па шчырасці такой паразы, ну, такая параза, на мой погляд, можа адбыцца толькі калі ў вайну вступіць НАТО, наўпрост вайну. То есть когда это будет сусветная вайна. Тогда Россия может так проиграть войну, хотя эта война тады можа скончыцца просто ядерным армагеддоном. Ну, але тым не менш. Понятно, что вот тады, калі Россия вот будзе просто разгромлена, тогда уже адносна Беларусі пойдуць зусім іншыя размовы. Але это малаімаверны варыянт. Калі будзе нейкая нічья, вот, калі заморозка канфлікта, то тады можа ўзнікнуць нейкі інтарэс у Захаду. А давайте мы як бы яшчэ раз паспрабуем выцягнуць Беларусь из расійскай арбіты. Когда Россия так пол проиграла, часткова проиграла, не дасягнула як бы сваіх самых таких амбіцыйных мэтаў, когда мир, когда патрабаванне ад Лукашэнкі «не ўдзельнічай в вайне», оно здымаецца, бо войны няма уже. Неважно, так сказать, это примирение, замирение, но войны няма, этой опции няма. И няма механизма санкций, бо акрамя вот той мэты санкцый, про якую я вам сказал, ну, и она, как бы, она была в 20-м годе, в 21-м, что мы хочем змяніць паводзіны Менску істотна, то зараз уже одна з опцый — это пазбавіць Беларусь магчымасці як бы дапамагаць Расіі в вайне. Хоть на один патрон. Вот наши санкцыі, калі як бы робяць беларускую дапамогу хоть на один патрон менш, это уже добра. Это такі крытэр, ведаеце, ну, як бы он не якасны, он колькасны. На один патрон менш, мы уже зрабілі, что мы смогли. Война скончается, этого критера просто нема. Тогда застается, ну, миграционный там кризис и застаецца внутрипалітычная ситуация. И тады то таксама могут подумать: ну окей, может быть, мы можем как бы как-то их оттуда вытягнуть, бо у них как бы эта идея, она как бы застаецца. И таму як бы, ну, ведаеце, я вот памятаю, на самом пачатку войны, так сказать, проводил такую аналогию, при всей ее умоўнасці, конечно. Это лёс режима Франка. Франка быў вельмі блізкі да нацыі. Нацыі, уласна, ему дапамаглі выйграць в грамадзянскай вайне. Вот. Нацыі на него ціснулі, чтобы он вступил в войну, другую сусветную. И он в нее вступил часткова. Блакітная дывізія воевала под Ленинградом на Волховском фронте. И это были тысячи солдат. Но с Захадам он не вступил в войну. И калі Немеччину взяли, калі Италию взяли, калі Муссолини повесили, который был прямым союзником, а который был союзником таким, Франко, он выжил. Его не стали. Я думаю, что Лукашенко, как бы, не ведаю, наколькі он добра гісторыю ведае, но он як бы скурай адчувае, что вот такой сцэнарый ему б хацелася. Як вы думаеце, хто пераможа, Захад ці Кітай з Расіяй? Не выключана, что справа ідзе да ўсё ж такі трэцяй сусветнай вайны, якой супернікамі будуць Штаты і Кітай. Ёсць такая кніжка амерыканскага палітоляга «Прыречаныя ваяваць», дзе ён як бы на прыкладзе шматлікіх таких вот канфліктаў, калі адна дзяржава як бы трымае сусветнае лідарства, а другая як бы прэтэндуе на гэта. Он вот аналізуе там 16 прыкладаў гісторыі ад Пелапанескай вайны Афін і Спарты да холоднай вайны. З 16 канфліктаў толькі 4 скончыліся міром. Все астатнія вайной, большой вайной. З іх две сусветныя вайны, першая і другая. И он там раскладывает по шмат якіх параметрах, что война паміж Америкой и Китаем просто непазбежна. А Россия в этом сэнсе это дробная фигура в этом змаганні каралей. Каралі тут это Вашингтон и Пекин. А чаму Кітай так трымаецца за Пуціна? Потому что это фигура в его гульне. Потому что они як бы рыхтуюцца до той войны. І пра это, дарэчы, амаль адкрытым тэкстам гавораць і ў Амерыцы. Памятаю выступленне дырэктара ЦРУ, здаецца, ну, сказаў, што некалькі гадоў. І што кітайцы рыхтуюцца да этой войны. Она можа як бы адбыцца наконт канкрэтнага как бы нагоды, это Тайвань. Можа, в нечым іншым. Але, ну, вот это вельмі падобнае на сітуацыю там першай сусветнай вайны, другой сусветнай вайны. Хутчэй першай. Бо як вот этот палітолог Алісон, Грэхам Алісон, он описывае яшчэ з Фукідыда, і он это называется пасткай Фукідыда, што насамрэч не Спарта, лідары не Спарты, не Афін войны не хотели. И они понимали, что это будет катастрофой для Эллады, для них, для всех. Они могли ее пазбегнуць. И это вельмі падобна на цяперашнюю ситуацию, что в этой пастке Фукидида окажутся и Америка, и Китай. Вам не здаецца, што вы даволі доўгі час ідэалізавалі Расію? Да не тое, чтобы вельмі, ведаеце, не тое, чтобы вельмі ідэалізаваў. Я як бы не думаў, што ад яе какой-то свет, так сказать, там сыходзіць ці будзе сыходзіць. Але я просто вельмі адчуваю і адчуваў раней вельмі моцную прывязанасць Беларусі, беларусаў, беларускага грамадства да Расіі. Хорошая она, кепская, но вот это наша реальность. Як в свой час напісаў Валентин Акудович, что Россия не на ўсход Беларуси, Россия ўсход Беларуси, она внутри нас, мы ёй живем. И той ж 20-й год, ведаеце, ён шмат у чым вот эту связку, вот это проникнение, просякнение нас Россией, нашего грамадства, я маю на увазе в целом, но оно вельмі показальна. Ну, слухайте, Бабарыка, 20-гадовы менеджер «Газпрома». Кумир он кого? Он не вёскі кумир, он кумир беларускага горада, беларускай моладзі, адукаванай, праеўрапейскай. Бах, 20-гадовы менеджер «Газпрома». Ну як? Потым, слухайце, хто галоўны, так сказать, там песняр, аратар, так сказать, Арестович беларускай рэвалюцыі? Вот просто па кліках, я не кажу там пра апытанні, па кліках па Ютубе. Максик Кац. Ну как? Ну как? Ну вот, ну что вам дался этот Кац? Как мне сказали, а он умный. Ну, блин, ну вот. Причем, ведаеце, вот, скажем, в Литве это просто немагчыма уявіць себе, что спикером, так сказать, национальной революции замежнік, расеец. В Киргизстане немагчыма, в Армении немагчыма. А в Беларуси магчыма. А что? А как бы, а что такого? Он же разумный. Ну. Потым я памятаю, нам таксама в інтэрв'ю рассказывала такая Анна Монгайт с «Дождя». Вот в самый разгар, там жнівень, верасень, траціна дарослых беларусаў глядзела «Дождь». И причем это не Першы канал, это на Ютубе. «Дождь» не ішоў ніколі в Беларусі не праз сетак, это выбор. Ты выбираешь на Ютубе это. Ну как, ну вот. При тым, што ладная частка выбірае Першы канал, выбірае Соловьева. Ну вот такая наша реальность. Это не я придумал, это не тому, что Дракохруст сказал, какая Россия цудоўная, да не цудоўная. И не Дракохруста они слухали, когда вот рабілі такой, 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 такой выбор. Вот з этой реальности я просто сыходзіў. Чым скончыцца кіраванне Пуціна? О, не ведаю. І музыка. Так вот. Причем на могилках. Это ж храм. Ну, давайте, я не ведаю, давайте еще одну покурим. Ёсць варыянт, калі Расія так ці інакш эту вайну прайграе, ці рэальна вот, тотальная параза, ці прайграе ў грамадскай думцы. Ну вот як, скажем, СССР в свой час. Он прайграў вайну в Афганістане, але, ну, маджахеды не взяли Москву, як бы СССР не плаціў рэпарацыі, але як бы рэха паразы в Афгане адгукнулася ў тым ліку і ў 91 годзе, у тым ліку і в Беларусі. Вот і нейкі такі сцэнар можа там адбыцца, і што як бы Путин просто сыдзе. І это ізноў жа, калі вяртацца да расійскай гісторыі, мадэль пятага году, 1900 рэвалюцыі пятага году, она адбылася на фоне паразы вайны з Японіяй. Але ізноў жа, вот па цяперашнім часе, па цяперашняму, скажем, бачанню сітуацыі ўнутры Расіі, не выключана, што Путин просто ціха памрэ у сваім ложку, і ўжо какие-то его пераемнікі, як бы мовіць, будуць вырашаць пытанне з яго спадчынай. Магчыма, пасля яго можа пачацца, ну, што заўгодна ў Расіі. Так што вот як бы нейкая такое поле, вельмі вялікае насамрэч поле прагнозаў, таму што па шчырасці вот у мяне зараз, ну, няма адчування, што Россия трещит, Россия разваливается, там Путин завтра абрынецца, ну, па шчырасці, вот не выглядае на тое. Вы ў свой час прамянялі паспяховую кар'еру матэматыка на журналістыку. Так. Што вамі кіравала тады? Час. Ведаеце, это былі гады перабудовы, а у меня былі як бы палітычныя інтэнцыі, грамадскія інтэнцыі. Ну і я тады быў в Народным фронте. Прыйшло в галаву напісаць пару тэкстаў літаратуры і мастацтва. Ну і как-то з гэтых вот тэкстаў і стаў журналістам. Раскажыце, як пачынаўся БНФ? БНФ, зразумела, ў пэўным сэнсе пачаўся з мітынга на Курапатах, першага мітынгу на Курапатах. Ну, не буду казаць, што вот я там быў самы галоўны, як некаторыя мае калегі любяць распавядаць, як яны былі галоўныя. Але я тады малады матэматык, Встаў на табуретку на этом мітынгу і сказаў, што я лічу, што ў Беларусі павінен быць створаны Беларускі народны фронт. І праз некалькі месяцаў он з'явіўся. Зразумела, там вялася вялікая праца, у першую чаргу, конечно, Пазняком, але і вялікім колам іншых людзей. Там быў і Вашкевіч, і Суша, і Вячорка, і Быкаў, зразумела. Вось тая, скажем, сетка, network сяброў, калегаў, скажем, таго ж Пазняка, так званы паддашак кола мастакоў. Вот. Моладзевыя рухі, якія ўзнікалі яшчэ нават да перабудовы, падчас перабудовы. Ну і вот атрымалась такая сінергія, якая стварыла. Што тычыцца мяне, адкуль у мяне узнікла ідэя ўвогуле, вот чаму я такое сказаў. Справа ў тым, што мой брат Алег Манаеў, сацыёлаг, у яго былі вельмі добрыя адносіны з эстонскімі сацыёлагамі. Там была такая Мар'ю Лаўрысцін, і яна была адной са стваральніц Эстонскага народнага фронту. І праз яе Алег, я, мы просто ведалі, як там это рабілася. Мяне это вельмі натхняла. Мы разумелі, што гэта тая зброя, той інструмент, які знесе камунізм. Раскажыце пра вашы адносіны з Пазняком у той час. А з Пазняком у меня былі складаныя адной. Ну, як, на пачатку они былі вельмі добрыя, потым яны ўскладніліся. Ведаеце, Пазняк, я думаю, зразумела, разумеў, што шмат чым мы з ім не сходзімся поглядах на жыццё, на Беларусь, шмат на што. Вы можете расказаць, у чым былі вашы разыходжанні асноўныя? Прынцыповыя, можа быць. Я не лічыў, што трэба рабіць такі акцэнт на, скажем, беларускую мову. І ведаеце, у меня вот быў свой асабісты досвед, калі я ўжо быў у Беларускім народным фронце, так сказать, камісарам фронта. Вот, і я выступаў па акадэмічных інстытутах, ну, як бы ад імя Беларускага народнага фронта, распавядаў вот, значит, тэзісы. Вот. І ва ўсіх інстытутах, значит, компартыю дало, ну это правильно. Там рынкавая эканоміка — правильно. А вот с мовай-то чаго? Вот. І я чуў гэтыя пытанні, а вот чаму это трэба? Ну, я штосьці тлумачыў, я быў ужо в камандзе на той момант. Вот. Но вот я чуў, вот это выклікала пытанне. Былі у мяне з ім спрэчкі, не спрэчкі, але наконт незалежнасці. Мне было невідавочна там 88, 89 годзе, што незалежнасць павінна быць пастаўлена галоўнай, і яе трэба дамагацца. Калі не незалежнасці, то за што змагацца? Палітычнай свабода, без камунізму. Вот. Пазняк это все разумеў. Он чалавек не глупы, і тады быў, і зараз. Але напэўна, он лічыў, што і такія трэба, і іх трэба выкарыстоўваць. І я лічыў, што трэба выкарыстоўваць такіх, як ён, для маіх мэтаў. І в этом сэнсе как бы мы разумелі адзін аднаго. Я быў давераны яго асобай на першых выбарах Верховны Савет. Уж дапамог я яму не, ну, дапамог, думаю, што неяк дапамог. Потым мы пару раз з Пазняком як бы чапаліся, ну, і да апошняга часу, у тым ліку і пасля вот публікацыі ў «Нашай Ніве» моего, так сказать, маіх развагаў пра Сахашчыка, Пазняка. Вот. Быў его артыкул, я памятаю, «Атрутны дух». Это значит, носьбітамі атрутнага духа быў Шарамет, быў Федута, ну і я грэшны. І вот, значит, вот это вот, так сказать, такая великая пагроза, якая беларускаму народу сыходзіць ад гэтых людзей. Ну, это палітыка, што ж, так сказать. Тым больш я з павагай да яго стаўлюся дагэтуль і лічу, што он вельмі буйная асоба, конечно. Вот. Это, ведаеце, асобае вымярэнне такое чалавечае, вот, маштаб асобы, калібр асобы. Вот я памятаю, чытаў мемуары Кісінджэра, і ён там піша пра сваю сустрэчу з Мао Цзэдунам. Он разных людей бачыў на сваём веку. І он там піша, што Асобу такога калібра я в сваім жыцці бачыў толькі яшчэ в адным чалавеку, в дэ Голе. А он бачыў і прэзідэнтаў ЗША, і канцлераў Нямеччыны, і кіраўнікоў СССР, а асобы он выдзяляў толькі дзве. Так, вы выдзяляеце Пазняка. Я выделяю Пазняка, да. Причем я кажу, это незалежна от того, падабаецца мне тое, что он говорит, не падабаецца, так сказать, милый он человек ці не. Вот. Але асоба, да, асоба, да. Вы сказалі, што Кісінджэр выдзяляў двух, а апроч Пазняка вы каго выдзяляеце ў беларускім поле? Лукашенко, конечно. Як не сумна, но он асоба, сапраўды. А сёння да Пазняка якое ваше стаўленне? Як да палітыка? Ён жа працягвае Ну, я палітычную думаю, што дзейнасць. все ж таки яго час сышоў. Магчыма, і тады, пра што Наша Ніва напісала, не все ён рабіў так, як варта было рабіць. Так мягка вельмі скажем. І тое, што вот, якім шляхам пайшла Беларусь, ну, магчыма, і таму, што, ну, тут его, ведаеце, нават цяжка папракаць, таму што, як казаў Бюфон, стыль — это чалавек. Ну, вот ён такі. Калі б ён не быў такім, то, магчыма, і напрыканцы 80-х гадоў ён не стаў бы лідарам апазіцыі. Калі б ён быў мягкім, лагодным, вось. А тады менавіта вот яго характар, яго асабістасці, яны прыводзілі да поспехаў, а потом да паразаў. Ну, так вот бывает. Мы в этом сэнсе спалучэнне нашых недахопаў, нашых перавагаў, і ён таксама. А што вы лічыце галоўнай памылкай Пазняка? Адну ці некалькі? Я думаю, што тое, што ён не змог дамовіцца з наменклатурай, з Кебічам пра нейкую формулу змены ў Беларусі. Он змагаўся за сваё, за свае прынцыпы, за ўладу, прямо скажем. Другі бок таксама. Урэшце рэшт яны адкрылі скрыню Пандоры, з якой выпаўз наш добры Александр Григорьевич. И знёс их всех. Знёс их всех. Всю ту пляцоўку. Ну, зараз я ведаю все эти развагі, і, магчыма, в этом и было слушнасць, да, это было немагчыма, да, это вот было не так, это было як бы, а Кебіч быў такі, сякі, наменклатура была такая сякая. Ну, это все не пазбаўлена рацыі, але як сам Пазняк недавно сказаў, што палітыка — это мастацтва немагчымага. Ну, вот это немагчыма ён не зрабіў. Ён не здолеў знайсці вот эту формулу, каб, ну, прынамсі прадухіліць вот такой рэванш і такой прыход такога аўтарытарыя, як. Моя пазіцыя, што калі б Кебіч перамог, умоўна кажучы, с какой-то дамоўленасцю з апазіцыяй, з Беларускім народным фронтам, ну, оно бы вот так вот не было. Хутчэй за ўсё, беларуская траекторыя была бы падобная на украінскую часоў Кучмы, на малдоўскую, вот что-то такое было. Вот як бы такое, как бы сказать, адчуванне, разуменне, якое прыйшло Лукашенку, что свободу, оказывается, можно так легко отобрать. Ее никто не будет абараняць насамрэч. Кебіч этого боялся. Бо Кебіч быў чалавек поздней брежневской номенклатуры. Он в этом сэнсе был дитя 20-го съезда КПСС. Когда было як бы сказано, что, ну, вот ворагаў, оппонентов вот просто нішчыць, ну, как бы не кошерно, не камильфо. А Александр Григорьевич был норм, камильфо. И он это и рабіў. Всех. Вот. І таму, і вяртаючыся да вот того, памылка, не памылка, я кажу, ну, это вот так. І зноў паўтару, што стыль — это чалавек. Шкада, што такая вот гістарычная магчымасць не рэалізавалася. Могла бы она рэалізавацца, можа быть, і не. Но па шчырасці і не надта спрабавалі, ламаючы сябе. І, ну, тады это зразумела, ведаеце, тады это не выглядала як бы небяспекай. Хто думаў да 93-го, да антыкарупцыйнага даклада, что Лукашенко, вы что это такое? Вот у нас есть Шушкевич, Поздняк, Сур'ёзныя палітыкі. Кебич, да, элита, а это, вы ж памятаеце, калгаснік, про что вы говорите увогуле? А вот про то, ребята. И в этом сэнсе, конечно, Беларусь, вот варта сказать, Беларусь уникальная краіна тогда была. Бо, калі вы памятаеце, на всей былой постсоветской прасторы былі ці дысідэнты, вельмі не шмат дзе, это Азербайджан, Эльчыбей, там Грузія, Гамсахурдзія. І так ці інакш была і наменклатура. Ці просто партапаратчыкі кшталту Ельцына, Кравчука. Ці все роўна істэблішмент, ну, кшталту Акаева, ну, прафесор там, Беларусі, ну, часткова, можна сказать, Шушкевич, таксама член-карэспандэнт. А вот такі мужыцкі царь, як Беларусі, які прыйшоў у 94 годзе, ну, вот я нават прэцэдэнтаў не знайду. Это можно долго, ведаеце, разважаць на это, чаму так. Ну, выснова простая: эліта слабая. Эліта не здолела спыніць, стрымаць неэлітнага кандыдата. Паўсюль здолелі так ці інакш. А Беларусі слабая была. Можете згадаць Менск 70-х, 80-х? Акурат тады паўстаў БНФ. Для мяне, напрыклад, беларускасць ніколі не была чужой. Нягледзячы на тое, што я нарадзіўся на Далёкім Сходзе, ў Хабараўску, але мне было 4 гады, калі мяне бацькі прывезлі ў Менск. Я з Далёкага Усходу нічога амаль не памятаю. У меня так тут толькі, дарэчы, засталося вот літаральна адзін успамін, карцінка. Амур, он под Хабаровском широкий, там километра два. И по Амуру плыве колавы параплаў. Все, больше ничего не памятаю. Вот. А все астатняе жыццё, ну, оно было ў Беларусі, ў Менску. Вот. І так вот, справа тым, што бацька вельмі сябраваў с многімі пісьменнікамі. То есть у нас дома былі і Барадулін, і Вярцінскі, і Тарас. Это былі бацькавы сябры. І таму я жыў вот в гэтым асяроддзі, в поглядах, в размовах гэтых людзей. Это частка мяне. Это частка мяне, это для мяне важна, і, напэўна, мае погляды ў значнай ступені сфармаваныя менавіта гэтымі людзьмі, гэтым бацькавым колам. Адзінае, што я мог бы сказаць, што, ведаеце, у меня там было пэўнае кола людзей. Вот у яго хадзіў брат, я, яшчэ некалькі маіх сяброў. Ну, у нас быў не той, што падпольны гурток, ну, можна сказаць, і падпольны. Вот. У нас былі сувязі з маскоўскімі дысідэнтамі, ездзілі туды, вазілі кніжкі, перафатаграфавалі, розным людзям паказвалі кніжачкі, так сказать. Там рознае было. Это... Ну, я, в принципе, тады прачытаў амаль увесь корпус, так сказать, неабходнай дысідэнцкай літаратуры. І «Архіпелаг ГУЛАГ», і многае іншае, і, скажем, Аўтарханова. Для мяне тады, вот, ведаеце, больш можна было важныя, цікавыя аналітычныя тэксты. Ну, вот той же Автарханов, «Технология власти», «Загадка смерти Сталина», «Зияющие высоты» Зиновьева. То есть вот некое разуменне эти кніжкі мне далі, і ну, я, в принципе, себя рыхтаваў да чагосьці такога, што у 80-х годах і здзейснілася. А як вы думаеце, сёння ў беларускай апазіцыі ёсць штосьці супольнае з расійскай? О, штосьці ёсць, а менавіта параза і аўтарытарызм. В астатнім я бы сказаў, што не. Я не магу сказаць, што у беларускай апазіцыі і у расійскай, ну, ёсць нейкія агульныя кропкі як бы дотыку. Але і яшчэ все ж таки я лічу, что это вельмі вялікая розніца, і даволі смешна, когда хоть нечым расейцы зайздросцяць беларус. А зайздросцяць, конечно, тым, што ёсць Ціхановская. Яны, можа, перабольшваюць як бы значэнне наяўнасці, але это, ведаеце, той выпадак, калі пра нешта вот, так сказать, гаворыцца, что вот калі у вас это ёсць, это одно, а калі няма, то зусім іншае. Бо так хоць, ну, ёсць нейкі прадстаўнік, рэпрэзентант, ну, прынамсі пратэснай, прынамсі дэмакратычнай часткі Беларусі і дыяспары, Ціхановская, з якой размаўляе весь свет. А ў Расіі, ну, як бы з кім размаўляць? Хадаркоўскі, Каспараў, Кац. Хто прадстаўляе як бы расійскую апазіцыю? Все і ніхто, значит, ніхто. Значит, няма з кім. Это як, ведаеце, у свой час той же Кісінджэр казаў, калі там з Еўразвязам было складана, казаў: «Слухайте, каму патэлефанаваць, чтобы пагаварыць з Европай?» Ну і няма было каму. І в этом сэнсе каму патэлефанаваць, каб пагаварыць з беларускай апазіцыяй? Ціхановскай. Вот адказ на это пытанне ёсць. Этот отказ можа шмат каму не падабацца. Кто-то можа лічыць, что она такая сякая, не зрабіла того, пятого, десятого. Но вот в розных сталіцах свету, прычым тым ліку і в Москве, і в Киеве. Вот ведаеце тут адказ, что калі вы хочаце пагаварыць, пагаварыце з ёй. А камусьці іншаму сэнсу званіць няма, каб пагаварыць з беларускай апазіцыяй. Вот. Это іншая рэальнасць беларуская, чым расійская. В России такого няма. Раскажыце пра вашага дзеда, які быў расстраляны ў ноч расстраляных паэтаў. Дзед, малады хлопец з Мікалаеўшчыны, падняты рэвалюцыяй. Он з 10 гадоў пачаў працаваць, удзельнічаў у грамадзянскай вайне, потым быў камісарам першай бронетанкавай бригады, которая была ў Беларусі, у Барысаве. Ну і патрапіў под топор, под тэрор, который чысціў, зрезаў, так бы мовіць, слоями. И причем это была чистая лотерея. Вот в этой бригаде командиром одного из батальонов, то есть дед был комиссаром, палітруком, кажучы па-цяперашняму, а камандзірам аднаго з батальёнаў, з якога складалася бригада, быў такі Катукоў. Потым пасля вайны он стаў маршалам Савецкага Саюза і камандуючым бронетанкавымі войскамі СССР. Латарэя могла памяняць іх месцамі, мог той же Катукоў патрапіць, як дзед, под этот, так сказать, топор. І прычым вот бацька распавядаў, значит, ну, потым, когда як бы адкрылася справа, адно з абвінавачванняў, значит, калі прыйшлі з вобыскам, з ператрусам, значит, ператрус, і в хаце лежалі, ну, як у нас з вами, я думаю, в дзяцінстве, стос газет, старых газет, в которые просто заворочвалі там штосьці. І, значит, стос газет, достают газеты. А газета там, умоўна кажучы, паўгадавой даўніны. В газете парад на Красной площади, значит, а на мавзолее стоят Тухачевский, стоят Якир, стоят маршалы. На той момент ужо расстрелянные. И радок: «Хранил портреты врагов народа». Вот. И деда расстреляли разам с многими іншымі і военными, и пісьменнікамі 29 кастрычніка 37-го, знакамітую чорную ноч. Вось. Бабулю арыштавалі, она проходила, как тогда называлось, ЧСР. Член семьи изменника Родины. Она 9 гадоў адбыла у Карлагу, в Караганде, у лягеры. Она поспела, когда мужа уже арыштавалі, ее не, и она поспела сына посадить в поезд, и он поехал до ее родни в Одессу. Не достали, не отправили в детдом, он там жил у своей родни, и как бы у него был выпускной вечер 21 чэрвеня 41. Наступны дзень пачалася вайна, якую ён прайшоў практычна ўсю. А з расповедаў бабулі, калі дзеда арыштавалі, значит, яе яшчэ не, і вот в той парторганізацыі, якой она была, значит, быў партыйны сход, ну, з яе асуджэннем, і кіраўнік там парторганізацыі, значит, сказаў, што касцямі такіх, вот як Карачунская, мы будзем угнойваць наши сацыялістычныя палі. Пасля этого она попала адразу в турму НКВД, і на прагулцы яна сустрэла этого сакратара, который неўзабаве таксама попал туда, и крикнула ему: «Так чьими костями, товарищ Моисеев?» Вот. Ну, она поехала на 9 годов в Караганду, а его расстреляли, конечно. Кім быў ваш бацька? Ну, бацька быў пісьменнікам, быў ваенным журналістам, быў салдатам. Самае галоўнае, быў любімым бацькам, зразумела, для мяне. Маці шмат гадоў працавала ў Беларусі, у савецкай Беларусі, дарэчы, у аддзеле культуры. Рэдкі быў выпадак, она, может быть, хіба не адзінай была журналісткай савецкай Беларусі, которая была беспартыйнай. Ну, так можно было, вот это было редкое выключение, вот, бо она працавала в отделе культуры. Ну, она писала и по маральных тэмах, по розных. А отец працаваў у вайсковай газеце «Во славу Родины». Калі, чаму вы з'ехалі ў Прагу? В Прагу я з'ехаў у 2000 годзе. Чаму? Таксама, ведаеце, складана сказаць. Хацелася паспрабаваць, потому что я першапачаткова паехаў на год. Это была как бы такая стажировка. Ну, а потым упэўніўся, як бы зразумеў, што тое, што мне цікава рабіць, я магу і тут рабіць, і, можа быць, нават лепш. Таму што я і ў Менску я не быў рэпартэрам, я ўсё ж таки пісаў аналітыку. Аналітыку можна рабіць і як бы з-за мяжы. Пракоп'еў ці Латушка? Латушка. Чаму? Я б сказаў, больш салідны чалавек. Чалы ці Шрайбман? Шрайбман. Чаму не Чалы? Падабаецца Шрайбман. Якія кнігі варта прачытаць, каб зразумець палітыку? Я б параіў «Дыпламатыю» Кісінджэра. Якую апошнюю кнігу вы прачыталі? Апошнюю я прачытаў кнігу Дэніэла Канемана «Думай павольна, вырашай хутка». Это ужыванне псіхалогіі для прыняцця рашэнняў, тым ліку в эканоміцы. А Кісінджэр, якога вы шмат разоў сёння згадвалі, альбо Бжэзінскі? Кісінджэр. Чаму? Чаму не Бжэзінскі? Чаму не Бжэзінскі? Ну, той же адказ: цікавей, на мой погляд, глыбей, на мой погляд, чалавек, які лепш адчуваў, ну, как бы подых часу, подых і адчуваў жанр палітыкі. Камісаранка ці Галкін? Камісаранка. Чаму не Галкін? Таму што свой. Сёстры Груздзева ці група Аура? Ой, далёкія мне і тыя, і тыя, па шчырасці. Іван Васільевіч мяняе прафесію ці Міміно? Иван Васильевич. Патлумачце выбар. Потому что это крышачку про политику, которой я займаюся все жыццё. А які ваш любімы савецкі фільм? Напэўна, «Белое солнце пустыни». Прага ці Менск, які горад лепшы для жыцця? Прага. А чаму? Прага больш утульная, Прага больш прыгожая. А Менск свой. Калі вы зможаце патрапіць у Менск, куды вы пойдзеце найперш? Напэўна, парк Горького. Там прошло маё дзяцінства. Вот это парк майго дзяцінства. Хто найвялікшы герой у гісторыі Беларусі? Каліноўскі, напэўна. Ваш любімы шахматны дэбют? Гамбіт Эванса. У што вы верыце? У лёс. Галоўная формула? Ведаеце, спадабалася прымаўка, якую прачытаў у Юлі Чарняўскай, беларуская. Трэба жыць, як набяжыць. Калі б у вас была магчымасць сустрэцца з любым чалавекам, з кім бы вы сустрэліся? З Ісусам Христом, напэўна. Дзякую вам за размову. Дзякую вам. Сябры, дзякуй, што даглядзелі гэтае відэа да канца. Гэта вельмі высокая ацэнка нашай работы. Калі ёсць чым падзяліцца, пішыце ўсё ў каментарах. Мы будзем чытаць і адказваць. Падпісвайцеся на канал, каб не прапусціць новыя гутаркі ток. Мы выходзім раз на 2 тыдні па нядзелях. Таму можаце ўключыць званочак, каб не прапусціць новую размову. Таксама у нас ёсць канал «Наша Ніва Ньюз», дзе мы публікуем па буднях свежыя выпускі гарачых навін. Дзякуй, што вы з намі.